Абсолютно зразумела, што прэзідэнцкія выбары, якія адбыліся ў Беларусі 11 кастрычніка 2015 году, прайшлі нават з яшчэ большымі парушэннямі, чым раней, што гэтыя выбары не адпавядаюць дэмакратычным крытэрыям, бо апазіцыя не была прадстаўлена в выбарчых камісіях, там былі прадстаўлены толькі людзі з прасунуты туды ўладамі, што былі парушэнні таксама і агітацыі. Гэтыя выбары не таксама падлік подпісаў таксама зразумела, як ён прайшоў. Зразумела, што ўлада атрымала гэты вынік 83% з паловай быццам не тых людзей, які прагаласавалі за Лукашэнкі, за кошт буйнамаштабнай фальсіфікацыі вынікаў выбараў. Разам з тым гэта кажа пра тое, што Лукашенко не збіраецца праводзіць в нашай краіне выбары, якія бы адпавядалі дэмакратычным крытэрыям. То бок на парламенцкіх выбарах 2016 года, на мясцовых выбарах, які будуць пасля гэтых прэзідэнцкіх цягам 5 гадоў, напрыклад, што гэтыя выбары таксама будуць таксама праведзеныя па звычайнаму сцэнару буйнамаштабнай фальсіфікацыі выбараў, што гэтыя выбары не будуць прызнаты захадам, што гэтыя выбары не будуць прызнаты вялікай колькасцю беларускіх выбарцаў,